Зорка Тамары Гверцетели зазяе на славутай аллеі летніх амфітэатра ў Віцебску. Заслужаная артыстка грузінскай ССР, народная артыстка Грузии, народная артыстка России стала лаўрэатам спецыяльнай узнагароды прэзідэнта Рэспублікі Беларусь праз мастацтва да міру і ўзаемразумення. Знакамітая спявачка атрымае прэмію падчас адкрыцця 26-го міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар» 13 ліпеня. Неоднократно бывала на фестивале, присутствовала и в составах жюри работала конкурса, и в главных концертах. То есть человек, который уже многие-многие годы с фестивалем, она будет удостоена этой высокой награды. На площади звезд в районе летнего амфитеатра и будет открыта звезда, которая больше представляет Василек, символ фестиваля. И ей будет вручена на главном концерте лично главой государства специальная награда. 26-й па ліку «Славянскі базар» у Віцебску пройдзе з 10 па 19 ліпеня. У фестывальным Віцебску запланавана больш за 100 мерапрыемстваў. На галоўнай пляцоўцы форуму летнім амфітэатры пройдзе каля 2 десяткаў канцэртаў.